Аб'ёмы будаўніцтва жылля ў Магілёве сёлета павялічаны ў параўнанні з мінулым годам. 155 тысяч квадратных метраў плануецца пабудаваць у абласным цэнтры за 2017 год. Гэта амаль на 10 тысяч квадратных метраў больш, чым летась, паведамілі ў магілёўскім гарвыканкаме. Больш за 60% запланаванага пабудавалі. Асноўны аб'ём выкананых работ належыць галоўнаму забудоўшчыку горадаўправлення капітальным будаўніцтвам. За 8 месяцаў яны ўзвялі 76 тысяч квадратаў. Гэта арэнднае жыллё і жыллё з дзяжпадтрымкай. Дарэчы, з уступленнем у сілу указы прэзідэнта нумар 240 аб адрасным субсідзіраванні жыллёвага будаўніцтва. Узводзіць жыллё сталі больш актыўна. Гэта ў асноўным кватэры для шматдзетных сем'яў. Узводзяць іх па вуліцах Стасава, Грышына, Чырвонага флота. А на лето мяркуюць яшчэ павялічыць аб'ёмы. Цяпер заключаюць дамовы на ільготнае крэдытаванне жылля.